Сярод усіх карцін і малюнкаў, прысвечаных расійскай, яшчэ царскай, турме і катарзе, ёсць адна асаблівая. Яна сапраўды ўражвае. Гэта палатно «Развітанне з Еўропай» Александра Сахачэўскага. На ёй катаржане, якіх гоняць у Сібір, змучаныя сярод снегу, роспачы, спыніліся ля сімвалічнага слупа, які дзеляць тут Еўропа, а там ужо Азія. Іншая назва карціны «На мяжы Сібіры». З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння мы пагаворым пра Сібір, куды ў 19 стагоддзі трапіла безліч народу з былой Рэчы Паспалітай. Тых людзей, якія свядома абралі быць нелаяльнымі імперыі і заплацілі за гэта немалы кошт. Пра засваенне Сібіры і ўдзел у гэтым нашых землякоў я раней распавядала ў асобным відэа, а сёння пра халоднае сібірскае пекла. Калі вы палічыце гэтае відэа цікавым, то чакаем на вашу падабайку і падпіску на наш канал. Дзякуй! Усе мы чулі прыгожую гісторыю пра дзекабрыстаў, такіх хорошых рускіх, якія хацелі скінуць цара, а трапілі ў Сібір. Але колькі там іх было? Мізер! А вось сапраўды брама Сібіры адкрылася для палітычных вязняў пасля антырасійскіх паўстанняў 1831 і асабліва 1863 гадоў. Ссылкай ды катаргай каралі саміх паўстанцаў, іх сем'і, тых, хто ім дапамагаў, хто іх ведаў, карацей, усе шкодныя элементы. Дарэчы, катарга і ссылка, у чым розніца? Катарга – гэта пра нялюдскую працу ў рудніках, у крэпасці, на будоўлях, калі ты ў няволі і яшчэ і пашаш да сёмага поту. Часам смяротнае пакаранне замянялі на вечную катаргу па вялікай ласцы. Ссылка – больш лайтовы варыянт, бо, здаецца, ходзіш без кайданаў, але і з'ехаць нікуды не можаш. Ты ўсё адно далёка ад дому, на краі свету і зусім не па сваёй волі. Катарга магла быць на 4, а магла быць і на 20 год. Але самае страшнае, што вярнуцца дадому ты ўсё адно не мог, бо катарга перацякала ў вечнае пасяленне. Уратаваць магла хіба амністыя ці хабар, а расійскія чыноўнікі і тады і зараз вельмі любяць грошы. Ці пабег, але пра гэта крыху пазней. Яшчэ адным пакараннем было скіраванне ў салдаты ці матросы або ў арыштанцкія роты. Чаму? Бо апарат, які займаўся ссыльнымі, проста не спраўляўся, не вытрымліваў. У салдаты гучыць нібы не так страшна, але па факце умовы маглі быць яшчэ больш жудасныя, а смерць яшчэ больш хуткай і гвалтоўнай. Шляхту найчасцей пазбаўлялі ўсіх прывілеяў, самога дваранскага статусу, бо паводле расійскіх законаў да дваранаў нельга было ўжываць фізічных пакаранняў. А тут хоп, і ўжо можна. Учора ты граф ці князь, а сёння ўжо топчаш снег разам з уркамі з якога-небудзь Таршка ці Ростова. Першым выпрабаваннем была сама дарога. Паводле ўспамінаў, шмат хто са ссыльных выдыхаў з палёгкай, калі ўрэшце дабіраўся да месца пасялення ў Сібіры. Але ты ж паспрабуй, дабярыся, выжыві. Уся дарога з Еўропы да ўсходняй Сібіры падзялялася на 61 этап. Адрэзак праз Казань, Арэнбург, Томск. Па шляху былі этапныя астрогі, турмы. Ёсць вядомая карціна Яцка Мальчэўскага «Смерць на этапе». Людзі абыякава сядзяць побач з трупам, а іншыя спяць, нават не зважаючы. Ссыльных гналі пешкі у любое надвор'е, у снег, дождж, сцюжу, падганялі сабакамі. Поруч з дарослымі маглі ісці і дзеці. Напрыклад, 14-гадовы юнак з Магілёва Алексей Вайніловіч. Ён спрабаваў натаваць і нават замалёўваць сваю адысею. На адным з малюнкаў было бачна, што катаржанам на этапе дэманстравалі клетку, у якой быў закаваны яшчэ Емельян Пугачоў, а таксама яго шматпудовыя кайданы. То бок, праз 100 гадоў расіяне зберагалі гэтую клетку і паказвалі як сапраўдную рэліквію і, не ведаю, сімвал іхнага ладу жыцця. Часта высялялі сем'ямі тату, маму, дзяцей, як сям'ю Ямант, разам з Марыяй Ямант, нявестай Кастуся Каліноўскага. Ссылалі цяжарных жанчын, як Апалонію Сіракоўскую. Іх дзеці найчасцей гінулі праз клімат, праз адсутнасць хоць якой-небудзь медыцыны. Быў такі Целясцін Ціханоўскі, вядомы медык. Смяротную кару яму замянілі на 20 гадоў катаргі. Ён будаваў кругабайкальскі тракт, даўжэзную дарогу ў Іркуцкай губерні. Нават там ён заставаўся лекарам, прычым лекарам, закутым
у кайданы, уяўляеце? Калі рускія зразумелі, што ён чалавек карысны, яны прапанавалі зняць кайданы, а той адмовіўся, бо іншыя ягоныя сябры былі надалей закутыя. Пра месца, дзе ты будзеш адбываць пакаранне, вязні найчасцей даведваліся ўжо ў Іркуцку. Гэта магла быць акатуйская капальня срэбра, катаржная турма, нерчынскія руднікі, вядомы вобраз катаржаніна, прыкаванага да сваёй тачкі, акурат адтуль. І трапіць туды чалавек мог бестэрмінова, па гроб жыцця, разам з найбольш жорсткімі крымінальнікамі. Адносна лайтовым варыянтам ссылкі было ўсолле. Там нават сабралося палітычнае кам'юніці з паўсотні сем'яў. Пасяленне на беразе Ангары, варыльні солі, дзе працавалі людзі на адной з рачных выспаў. Адтуль усяго 72 вярсты да Іркуцка, губернскага гораду. Гэта 2 дні шляху. На радзіму раз на пару месяцаў можна адправіць хаця б ліст, вестачку, што ты жывы. Ва ўсолі быў мякчэйшы клімат, не было гэтых здаравезных сібірскіх камароў. Карацей, гэта быў лепшы варыянт у самай дрэннай сітуацыі. Ці спрабавалі людзі збягаць? Канешне, былі гісторыі, ад якіх проста кроў стыне ў жылах. Напрыклад, паўстанец Вінцэнт Мігурскі схаваўся на возе пад трунамі з целамі сваіх дачушак, якія нарадзіліся і памерлі там у Сібіры. Папы іх забаранілі хаваць на праваслаўных могілках, бо яны каталічкі, і таму жонка выбіла дазвол пахаваць падалей. Так бы і вывезла мужа, каб казак не выкрыў схему і не здаў уцекачоў. Яшчэ адзін паўстанец Руфін Пятроўскі вырашыў уцякаць сам, так надзейней. Прыняў выгляд бадзягі, які валачэцца з кіем па нейкіх там святых месцах. Добра перад гэтым вывучыў мову, звычаі, каб ніхто не дачапіўся. Прайшоў 1000 кіламетраў ажно да Архангельска, каб адплыць на захад, але быў арыштаваны. Нейкім цудам ён вырваўся ізноў, дайшоў да Пецярбурга, а адтуль у Прусію. Такой волі да свабоды, да жыцця можна толькі пазайздросціць. Што ратавала? Салідарнасць. Той, хто трохі абжыўся на новым месцы, мог дапамагаць навічкам. Бо калі ты ссыльны, а не катаржанін, то на новым месцы першай справай пасля адзнакі ва ўрадніка трэба было шукаць дах над галавой. І яго давалі свае. Напрыклад, граф Станіслаў Мол, які сам адбываў ссылку ва Уфе, штораз, калі прыходзіў новы карабель, выходзіў на бераг і вышукваў землякоў, каб дапамагчы. Людзі абжываліся, рамантавалі дамы, печы, вокны, дзверы, усё старанна уцеплялі, бо самае галоўнае ж зберагчы цяпло. Разам з землякамі сустракалі каляды, вялікдзень, чыталі аднаму лекцыі, бо гэта ж была эліта, знаўцы моваў, мастацтва, літаратуры. Мясцовыя дралі велізарныя грошы за здымныя дамы і кватэры. Было так, што за кошт 2гадовай арэнды можна было купіць дом. Але людзі доўга не вырашаліся, цягнулі, бо гэта лічылася здрадай. Сапраўдны ж дом толькі там, на радзіме. Купіць дом значыць пагадзіцца, што ты тут назаўжды. Было і такое. Жанчыны ў ссылцы прасілі, каб з радзімы ў лістах ім высылалі насенне кветак. Прадказальна, што нашыя мясцовыя кветкі, нават калі даходзілі пошты і прарасталі, не вытрымлівалі клімату, але пагадзіцеся, вельмі сімвалічна. Людзі рабілі патрыятычныя памяткі, іконкі, крыжы, партрэты, медальёны. Парадаксальна, але там, у глыбінях Сібіры, было больш свабоды, чым у Вільні, у Менску ці ў Варшаве. А казаку ці ўрадніку, які б завітаў у дом і ўбачыў, заўжды можна было сказаць: гэта партрэт дзядулі, а зусім не Касцюшкі ці Панятоўскага. Ды і адкуль той казак будзе ведаць, хто такі Касцюшка і як ён выглядае? Час ішоў. Пакрысе пачаліся нейкія амністыі, змены рэжыму, пакарання. Некаторым дазвалялі з'ехаць. Але прыкол быў тым, што для ссыльных з літоўскіх і беларускіх губерняў зрабілі цікавае выключэнне. Ехаць на радзіму, нават наведаць яе, нельга. Едзьце ў каралеўства польскае, ў Астраханскую губерню, а дадому не, забаронена. Некаторыя, паехаўшы ў Польшчу і пажыўшы там пад наглядам паліцыі, вярталіся назад.
у Сібір. І ўжо новае пакаленне паліткатаржанаў, народнікі, сацыялісты, анархісты і так далей, са здзіўленнем для сябе, нават на пачатку 20-го стагоддзя, сустракалі на сібірскіх прасторах людзей з нашымі прозвішчамі, нашай мовай, нашымі звычаямі. Колішнія паўстанцы ўжо з сівымі бародамі прапаноўвалі ім, навічкам, дапамогу. Дык чым жа ў нашай памяці ёсць Сібір? А можа, лепш спытацца, чым для ссыльных была далёкая радзіма? Напэўна, як і для нас, пуцяводнай зоркай сярод маўклівай цемрадзі, снягоў, халадоў, чужых людзей, прыроды, якая доўгія гады дапамагала выжыць і застацца сабой. А як вы думаеце? Пішыце ў каментарах. А пра тое, як Сібір канчаткова пераўтварылася ў антыматэрыю, ў пекла на зямлі ўжо за часам Сталіна, можам распавесці ў асобнай серыі, канешне, калі вам гэта цікава. А на сёння развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.